У курчавай хазяі на барадзе раі рояцца, мяды плодзяцца. Так казалі пра мужчын з барадой, бо бараду даўней лічылі самым такім паказальным прызнакам боскага блаславення. Калі ж бачылі мужчыну з абрэзанай, так гвалтоўна адстрыжанай барадой, то гэта магло азначаць некае пакаранне, што яго вось так хацелі прынізіць. Мужчынская барада ў народнай традыцыі мела тыя самыя абарончыя функцыі, што і дажынковая барада на полі. Простое пастуху, калі ён пачынаў пасці статак, забаранялася стрыгчы бараду ажно да дзядоў, бо яго барада бараніла жывёлаў ад ваўкоў ды іншых няшчасцяў. Калі ж барада не расла, то, казалі, імаверна, мужчына робіць не сваю работу. Простое забаранялася мужчынам зазіраць у дзяжу альбо пячы бліны. Таксама, калі нешта ў хаце знікала, казалі, што гэта чорт знёс. І, каб знайсці, бралі ў кулак цэлы пук травы, як бараду, і казалі: «Чорт, чорт, не адпушчу тваю бараду, пакуль маю згубленую рэч не вернеш».